Як па-беларуску шампіньёны? У літаратурным варыянце нібыта так і будзе шампіньёны. Але на вёсцы вам таксама скажуць печарыцы, пячуркі, пячоркі, белякі, бялянкі, панскія грыбы, сарокі, садавікі, пагнойнікі і гэтак далей. Нават запазычаны з французскай варыянт шампіньёны мудры народ перарабіў на шампіёны, шапіёны, чэмпіёны і нават шпіёны. І толькі паспрабуй сказаць, што умоўная бабуля з-пад Маларыты няправільна называе грыб, які ведае з дзяцінства. З вамі Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». А сёння мы пагаворым пра беларускія дыялекты. Кожную літаратурную мову фармуюць яе лакальныя варыянты. І вось ужо нібыта ёсць нармаваная літаратурная мова, але дыялекты працягваюць жыць. Умоўна, яшчэ 120 гадоў таму паляк з-пад якога-небудзь Познаня не мог паразумецца з палякам з-пад Кракава. Немец з Баварыі мог не зразумець немца з Памераніі. У Великабрытаніі ўсё яшчэ складаней, а прыклады літаральна сталі мемамі, вы, напэўна, іх бачылі. Сёння ў Еўропе прынята шанаваць дыялекты. Іх вывучаюць ва ўніверсітэтах, на іх пішуць кнігі, выдаюць газеты, часопісы. Гэта культурнае багацце і самабытнасць. У беларускай літаратурнай мове налічваюць ад 250 да 500 тысяч словаў, а ў дыялектнай каля 2 мільёнаў. Вось божая кароўка ці багоўка. Гэта літаратурныя варыянты. А ёсць яшчэ кароўка-муроўка, хведарка, ядзерка, петрык і гэтак далей. І не значыць, што ўсе гэтыя словы жывыя на сённяшні момант і выкарыстоўваюцца хаця б дзесяткам людзей. Але гэта частка нашай спадчыны, не кабінетная, а жывая. Трошкі тэорый. Геаграфічна вылучаюць паўночна-ўсходні дыялект, сярэднебеларускі, паўднёва-заходні і заходне-палескія гаворкі. На мапе яно выглядае як палосачкі ў парэзаным на скрылечкі кавалачку сала. Даследчыкі тут бачаць рэха рассялення даўніх плямёнаў – крывічоў, радзімічаў, дрыгавічоў. Звярніце таксама ўвагу на ўсходнюю мяжу беларускіх гаворак, якую вызначыў калісьці акадэмік Карскі, яшчэ на мяжы 19 і 20 стагоддзяў, далёка на ўсход за Смаленск. Бо плямёны, вядома, жылі не паводле дзяржаўных межаў, а задоўга да іх. Ёсць шмат розных групаў і падгрупаў гаворак. Мазырская, слуцкая, гарадзенская, баранавіцкая і гэтак далей, гэтак далей. Там цэлы лабірынт. І гэта ж не толькі пра слоўнікавы запас, але і пра вымаўленне тых самых словаў. На паўночным захадзе, старой Віленшчыне, можна дагэтуль пачуць зусім мяккае «снег» замест «снег». А на Магілёўшчыне цалкам беларускамоўны чалавек будзе упарта вымаўляць «чыгуначны» з мяккім «ч». У Верхнядзвінскім раёне замест «печка» і «вадзічка» недзе і зараз можна сустрэць «пецка», «вадзіцка». Паўднёвы захад з палескімі гаворкамі – гэта ўвогуле асобны сусвет. Богато, горе, ходити, робити. Нагадваю українською, правда? І разам з тим збяромся, склалася. Гэты рэгіён лічаць найбольш блізкім да ўкраінскай мовы. І гэта той рэдкі для Беларусі выпадак, калі на гаворцы ёсць выдадзеныя кнігі, а ў часы перабудовы выходзілі нават газеты. Батьку, мамо, свето в нас, свето, вийшла на нашій мові газета. Ще не газета, ще не бачина, але зрадніти сиба не причина. Про Палесе, до речі, у нас був асобний ролик. Коли не глядели, то поглядите. Праз дыялекты раскрываюцца шмат якія сакрэты. Напрыклад, прозвішчы пруднікаў, запруднік. На ўсходзе Беларусі так называлі млынара – пруднік. Прозвішча гарлачоў ад назвы з банка для малака – гарлачыка. Лашко ці лашук ад лоша, лашыца, дарослая жарабя.
Роўна тое ж з назвамі вёсак. Беліца ці бель. Не ад таго, што там людзі ці хаты белыя. Бель – гэта дыялектная назва мохавага балота. Мерач альбо морач – гэта такія глухія зараснікі ў лесе. Смуга, засмужа ад сточнай далінкі ў лесе, дзе бег ручай. Языль, язоўка, езва ад кораню ез альбо яз. Гэта плот, якім перагароджваецца рэчка з праходам пасярэдзіне для пастак на рыбу. Часам у дыялектызмах захоўваюцца адгалоскі зусім старых часоў. На Ваўкавышчыне, напрыклад, якар меў варыянт назвы ятвес. І вось вам пасхалачка ад старажытных яцвягаў, ваяўнічых рачных піратаў з ранняга сярэднявечча. Пра іх у нас таксама быў відос. Не трэба думаць, што дыялектныя словы гэта толькі пра лес, грыбы, балота. Маўляў, нашыя продкі толькі ў зямлю глядзелі, дзе што можна ўкусіць, з'есці, знайсці і на зуб пакласці. Ёсць проста фантастычны пласт дыялектызмаў з астраноміі. Назвы зорак, сузор'яў, каметаў. Напрыклад, самая знакамітая – Млечны шлях. Небесна дорога на Палесі, госцінец на Падляшшы, таксама жураўлына дарога, гусіны шлях, птушыны шлях, чумацкая дарога, кіевская дорожка, млечны путь, млечна гвязда. Ці вось цікава яшчэ стан або стан насторожы. Маўляў, на небе вялізнае войска, якое стала станам, а ваяры запалілі вогнішчы. Прыгожа, праўда? Такія аналогіі ёсць таксама і ў немцаў, і ў вугорцаў. Або вялікая мядзведзіца, воз, коўш, чарпак, карета, фура, конь і калёсы, сахачы, сямізвездзіца, Давыдаў ці Іллёў воз, нябесная калясніца. З апошняй назвай вельмі цікава, бо гэта, напэўна, рэха успамінаў пра стары індаеўрапейскі матыў калясніцы. На ёй можа ездзіць Пярун, Тор ці нават сонца. Воз на небе з дышлем, сонца на возу дамоў едзе. Ёсць і зусім экзатычныя варыянты дыялектаў. Таемныя мовы або жаргоны. Гэта не пра пацаноў і чушпаноў і расійскі страшны блатняк. Хаця прынцып насамрэч той жа самы. Замкнёная група людзей, у якой разумеюць адно аднаго, а іншыя хай не разумеюць, бо навошта? Вядомыя, напрыклад, жаргоны капыльскіх краўцоў, шклоўскіх шаўцоў, лабароў з Іванава, гэта збіральнікі ахвяраў на будаўніцтва цэркваў, розных карабейнікаў, кажушнікаў, лірнікаў, прафесійных жабракоў. І ёсць мой улюбёны катрушніцкі лемезень. Гэта таемная мова шапавалаў з Дрыбіна на Магілёўшчыне. Катрушніцкі лемезень, дарэчы, уваходзіць у спіс нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Шапавалы – гэта майстры, якія працавалі з воўнай, рабілі валёнкі. Адсюль прозвішчы, такія як Шапавалаў, напрыклад. Мы ўжо і прафесію такіх не памятаем, не той, што іхнай мовы. Там не будзе асобнай граматыкі, але слоўнік вельмі адметны. Напрыклад, жбан – гэта мужчына, жбаха – жанчына, бакштей – бацька, збран – брат, збранаўка – сястра, трухней – дождж, свянка – сонца, хлыць – гэта рэчка, альбо дзеяслоў цекчы. І вось, напрыклад, як вам такое «хіць у хась, а то трухней змашкуніць». А гэта значыць «хадзі ў хату, бо дождж змочыць». Прыгожа, класна. А вось яшчэ некалькі маіх улюбёных дыялектызмаў пад канец, з рознымі адрасамі. Апівошта ці шайдака – п'яніца, магрэта – ганарлівая дзяўчына, тумарнік ці майдук – пануры, нелюдзімы чалавек, ванзэлак – гэта вялікая торба, маква – мокрае надвор'е, талалай – пустаслоў, балабол ці хлюст з паліваным носам. Так гаварыла моя бабуля. Я да гэтага часу не ведаю, што гэта азначае. А якія вашы улюбёныя дыялектызмы? Напэўна, вы ж таксама чулі штосьці ад бабуль ці дагэтуль штосьці выкарыстоўваеце? Пішыце ў каментарах пад відэа. А на сёння, напэўна, час развітвацца. Як заўсёды, мы вельмі ўдзячныя за вашыя данаты, каментары, падабайкі і падпісвайцеся хутчэй на наш канал. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй.